Сюжет казки даволі нетрывіяльны. Праз свавольства аднаго з эльфаў усімі любімае шакаладнае дрэва апынулася пад пагрозай знікнення. А гэта значыць, што дзеці зусім хутка могуць застацца без шакаладу. Каб гэтага не здарылася, Эня і Бенік, а менавіта гэтак завуць галоўных герояў, адправіліся ў падарожжа ратаваць дрэва і перамагаць галоўнага злыдня. Гэта рэжысёрскі дэбют менавіта дзіцячага спектакля для Данііла Філіповіча, які звычайно ставит для дорослых, але до якога ён аднёсся з усёй сур'ёзнасцю. История «Шоколадного дерева», она получилась и для детей, и для родителей. Такой семейный просмотр. Мы вместе с художественным руководителем Ольгой Нефёдовой вцепились за эту историю, которая не избита. Мы решили из такой банальной, из такой простой истории сделать что-то сложное. И я надеюсь, что у нас получилось. Сяброўства і дабрыня – гэта тая зброя, якой героі перамагаюць сваіх ворагаў. Гісторыя шакаладнага дрэва насычана мноствам перажыванняў і яскравых эмоцый. У ёй пануе чароўны свет казкі, дзе дабро абавязкова перамагае зло. Для деточек это момент того, что главное в наших персонажах – это трансформация. Понимание того, что все-таки доброта всегда побеждает. Вясёлая і кур'ёзная сітуацыя, таксама бадзёрая музыка ад кампазітара Марата Абрамяна у дадатку з яркімі і маляўнічымі касцюмамі, якія прыдумала і стварыла Любоў Сідзельнікава, усё гэта выклікае шквал апладысментаў. Маленькія гледачы, якія з вялікай цікавасцю назіраюць за тым, што адбываецца на сцэне, шчыра суперажываюць героям. Ребенка невозможно обхитрить. Именно вот контакт с детьми – это особое удовольствие. Когда что-то делается для ребенка, оно все делается намного легче, выше и веселее, как говорит Станиславский. У далейшым тэатр плануе выязджаць на гастролі з гэтай казкай, каб кожны маленькі глядач краіны меў магчымасць даведацца пра гісторыю шакаладнага дрэва.